Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але, як звычайна, глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube, ну і таксама на маёй асабістай старонцы ў Фейсбуку. Днямі па загадзе Александра Лукашэнкі ў Беларусі быў створаны Беларускі інстытут стратэгічных даследаванняў. Чым ён будзе дакладна займацца, пакуль невядома, але цікава тое, што ў Беларусі ўжо не першы год існуе свой Беларускі інстытут стратэгічных даследаванняў. Патлумачыць усю гэтую сітуацыю мы сёння паспрабуем з маімі гасцямі ў студыі, кіраўніком першага інстытута Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў Пятровым Рудкоўскім і медыаэкспертам Паўлюком Быкоўскім. Добрый дзень, шановное спадарство. Спадар Пётр, для вас стало такой, я не ведаю, новиной тое, что оказывается не ў правільным інстытуце стратэгічных даследаванняў вы працуеце, што вот ёсць, будзе другі. Рэдка мушу прыбягаць да расейскай мовы, але тут взбударажыла мяне, не ведаю, як это перакласці. Узбудзіла. Узбуджэнне тут таксама мае такія спецыфічныя канатацыі, яны ўваходзяць у гэты спектр пачуццяў, але яны не вычэрпваюцца словам узбуджэнне. Цікавая падзея, так можна банальна сказаць. Ну вось нам адразу нагадваюць, і сапраўды я ведаў гэта, што ўсё ж такі Беларускі інстытут стратэгічных даследаванняў, які вы зараз фактычна ўзначальваеце, ён ўсё ж такі мае рэгістрацыю ў Літве. То, можа быць, таму і нельга яго такім ужо і беларускім лічыць, ўсё ж такі як? У юрыдычным плане так, гэта літоўская арганізацыя. Такім выпадку нешта парушыў, я не ведаю, аўтарскае права, скажем так, вось гэты дзяржаўны інстытут? Я юрыстам не з'яўляюся, але як на мой розум, тут юрыдычных прэтэнзіяў няма. Гэта значыць, у юрыдычным плане так у Беларусі мелі права зарэгістраваць, заснаваць інстытут менавіта з такой назвай. Ну, тым не менш, будзем зараз мець у Мінску два саюза журналістаў, Беларускую асацыяцыю журналістаў і саюз журналістаў афіцыйны, два саюза пісьменнікаў, ёсць два саюза палякаў. Зараз будзе і два ў Мінску беларускіх інстытута стратэгічных даследаванняў. Таксама дзве беларускія мовы, Наркамаўка і Тарашкевіца. Правапісы. А не зусім мовы. Ну так, да. Калі там паглядзець крыху глыбей, то і два парламенты у нас у свой час было, ўсяго па два. Любім мы, беларусы, відаць, па два. Тым не менш, Паўлюк, вось я ведаю, вы уважліва сачылі за ўсёй гэтай сітуацыяй, вы разабраліся, і мы, дарэчы, калі толькі ўзнікла ідэя гэта ў нашага кіраўніка дзяржавы пра стварэнне такога інстытута, мы з вами ўжо спрабавалі прааналізаваць, чым жа ён будзе займацца. Зараз гэта больш зразумела стала ці не? Ну, часткова зразумела, часткова не, бо ўсё ж такі гэта адбылося да паседжання Савета бяспекі, на якім меркавалася разглядзець пытанне інфармацыйнай бяспекі. Як я тады разважаў, навошта ствараць яшчэ адну інстытуцыю, якая будзе паўтараць інфармацыйна-аналітычны цэнтр пры адміністрацыі прэзідэнта, які праводзіць сацыялагічныя даследаванні, займаецца аналізам інфармацыйных патокаў у Беларусі для палітычных мэтаў. Зараз, калі паглядзець афіцыйную інфармацыю па утварэнні Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў, то бачна, што падобныя функцыі будуць паўтарацца. Іншае пытанне, што пакуль указ нумар 49 яшчэ не надрукаваны, мы не можам паглядзець, ці ёсць там штосьці, напрыклад, палажэнне аб гэтым інстытуце ці штосьці падобнае, каб можна было дакладна сфармуляваць, чым ён будзе займацца. Але падобна, што інфармацыйна-аналітычны цэнтр і Беларускі інстытут стратэгічных даследаванняў будуць займацца падобнымі рэчамі, і ім прыйдзецца развесці паўнамоцтвы. Я не скажу, што это немагчыма, але проста цікава, што канкрэтна гэта будзе, бо вось на той сустрэчы, пра якую вы ўзгадалі, мы казалі, што стаяла пытанне пра рэйтынгі беларускіх тэлеканалаў, для ацэнкі розных рэчаў, і казалі, што або ўтварыць інстытуцыю ў Беларусі, як мы зараз бачым, або запрасіць нейкую міжнародную арганізацыю аўтарытэтную, якая бы гэтым займалася. І вось прыгадвалі, што калісьці ОНТ запрашала украінскае аддзяленне ТНС праводзіць экзіт-пулы в Беларусі, і гэта было даволі цікавым досведам. Гэтага
вот мы не ведаем, ці будзе нешта падобнае рухацца наперад, бо цалкам магчыма, што з бюрократычнага пункту гледжання ўтварыць беларускую інстытуцыю, якая будзе праўладнай і займацца вот гэтымі функцыямі, пра якія мы казалі, унутры сістэмы было бы зручна, але для таго, каб яна была аўтарытэтнай і за межамі Беларусі, хутчэй за ўсё нейкі аналог міжнароднай арганізацыі, якая правадзіла бы сацыялагічныя даследаванні, таксама мае сэнс запрашаць. І вось ці будуць яны это рабіць ці не, мы пакуль не ведаем. У прынцыпе, рэйтынгі тэлеканалаў гэта толькі маленькі кавалачак цікавай інфармацыйнай працы, якая зараз стаіць у галавах у беларускіх ідэолагаў, а вось канкрэтны падзел грошаў, які па гэтым будзе і падзел функцый, тая вага, якая ёсць у тых або іншых чыноўнікаў, гульцоў у гэтай палацавай палітыцы, все гэта вельмі важна і цікава, але пакуль што мы бачым толькі вельмі кароткія паведамленні прэс-службаў, па якіх мы нічога так вот сур'ёзна ацаніць яшчэ не можам. Мы можам толькі рабіць такія спекуляцыі, чым мы і зоймемся, напэўна. Пётр, да вас тое ж самае пытанне, што да Паўлюка, ці разабраліся вы, можа быць, вы там нейкія дакументы бачылі, якія вот ні я, ні Паўлюк не бачыў, ці там з кімсьці гаварылі, стратэгічнае такое даследаванне правялі, чым будзе займацца гэты дзяржаўны інстытут, і вот як у працяг, можа быць, параўнанне, калі функцыі вашага інстытута і магчымыя ці тыя, што ўжо абазначаныя функцыі гэтага інстытута, яны супадаюць, не супадаюць? Інфармацыя, якія я маю, гэта не больш, што спадар Паўлюк тут назваў, і вось тут як Шерлок Холмс на базе вось такіх вельмі скупых інфармацыяў зрабіў вось максімальна такую магчымую карціну таго, што вось цяпер адбываецца і што можа адбывацца. Можна меркаваць тое, што улады Беларусі усведамляюць, што патрэбны сур'ёзны аўтарытэтны дзяржаўны сінк-танк, тое, што ў любой рэспектабельнай краіне ёсць, гэта цалкам натуральная рэч. І трэба было таксама нейкую такую добрую гучную назву прадугледзець, і відаць, вось назва са словам стратэгічны падалася вось цалкам такой добрай, брэндавай і гэтак далей. Поэтому цалкам магчыма, што тут прысутнічае супадзенне. Хоць, на 100% не можам быць упэўнены. Да, вось тут нам заўважаюць, што ўсё ж такі абрэвіатура гэта ваш інстытут пішацца BIS, так лацінкай, а тут будзе кірыліцай па-руску, калі гэта то будзе BC. І такім чынам пакуль зразумець, чым гэтыя бісіняты будуць займацца, мы не можам. Тым не менш, вось справядліва нам заўважаюць, што такая арганізацыя, такі інстытут мусіла быць арганізавана яшчэ 25 год таму. Я запярэчу, бо насамрэч у нас ад самага пачатку, спачатку пры Савеце міністраў яшчэ да ўвядзення пасады прэзідэнта быў інстытут, які займаўся падобнымі функцыямі. А потым пры адміністрацыі прэзідэнта інфармацыйна-аналітычны цэнтр, калі паглядзець яго мэты і задачы, ён займаецца у тым ліку і такімі даследаваннямі. Іншае пытанне, якая это якасць даследаванняў, наколькі яны паважаныя, аўтарытэтныя і гэтак далей. Я, шчыра кажучы, не магу ацаніць, бо я не адношу сябе да акадэмічнага асяродку як навуковец. У навукоўцаў ёсць што сказаць наконт тых даследаванняў, якія яны праводзяць, але вось літаральна перад узнікненнем гэтага указа была прэзентацыя даследавання інфармацыйна-аналітычнага цэнтра па сацыялагічных апытаннях, у тым ліку Беларусь у лічбах, ці штось падобная назва была, за 16-17 гады. І вось мне здаецца, што невыпадкова яны гэтую прэзентацыю зрабілі перад указам. Напэўна, была нейкая падкавёрная барацьба, у выніку якой усё ж такі выйграла думка, што трэба стварыць яшчэ адзін інстытут. І вось калі з гэтага інстытута асоба адначасова знаходзіцца ў Савеце бяспекі, выконвае функцыі, бо мы не бачылі, што Олег, прабачце,
Олег Морозов, здаецца. Олег Макаров. Прабачце, Олег Макаров. Так, Олег Макаров пазбаўлены, мы не бачылі, каб яго пазбавілі абавязкаў у Савеце бяспекі. Ён уваходзіць таксама ў шэраг камісій міжведамасных, якія займаюцца інфармацыйнай бяспекай, таму мне падаецца, што гэта даволі сур'ёзны, так скажам, накірунак працы, які атрымаў пэўную падтрымку. І вось мы можам толькі разважаць, магчыма, інфармацыйна-аналітычны цэнтр будзе выконваць замовы, якія будзе для яго вот это вот Олег Макаров і Беларускі інстытут стратэгічных даследаванняў яму даваць. Але пакуль мы можам это толькі спекуляваць. Сапраўды, мы ўжо абмяркоўвалі, што ў нас тут ёсць і аператыўна-аналітычны цэнтр, і інфармацыйна-аналітычны цэнтр. Ну, яны вельмі розныя. Вельмі розныя, але з кожнага боку вот так вот нешта там аналізуюць аператыўна. Ёсць там свае аператыўныя аналітычныя цэнтры і ў КДБ, і МВД, і Мінінформ у выніку ёсць. Ваше меркаванне, ці пры наяўнасці ўсіх гэтых структур патрэбен такі яшчэ інстытут, ці не? І пры наяўнасці вашага інстытута ў Мінску? Значыць, патрэбны інстытут, который даваў бы менавіта стратэгічны аналіз. Конечно, я тут звярнуў увагу на слово стратэгічна, гэта даволі моднае слово, трохі так як мяккая сіла, soft power, але яно мае даволі акрэсленае значэнне, гэта значыць ацэнка бягучых працэсаў у доўгатэрміновай перспектыве з мэтай выпрацаваць аптымальны сцэнар дзеянняў, каб мінімалізаваць рызыкі ў будучым. Вось такога тыпу think-tank, ён патрэбны для дзяржавы, патрэбны для беларускага грамадства. Наш інстытут мае такія амбіцыі, каб даваць незалежную стратэгічную экспертызу, але нават калі будзе існаваць добры дзяржаўны канкурэнт, гэта толькі будзе плюс. Ці сапраўды ў гэтым накірунку гэта ідзе, гэта пад пытаннем. У мяне ёсць пэўныя сумневы. Але тое, што варта нешта такое стварыць, гэта бясспрэчна. Вось адносна нядаўна мы ў БІСе зрабілі агляд міжнародных рэйтынгаў. Прабачце. Нарэчы, цалкам і нядрэнна выглядае Беларусь у гэтых рэйтынгах, але там, дзе вельмі кепска она выглядае, вось гэта тое, што называецца стратэгічная прыярытызацыя. Вось, напрыклад, інстытут Бертэльсмана займаецца рэйтынгамі краінаў вось па гэтым параметры. Беларусь адстае нават ад Таджыкістана, адстае ад В'етнама вось па гэтым параметры. Гэта значыць па прысутнасці стратэгіі, па тым, як улады трымаюцца стратэгічнага плану. З гэтым у Беларусі сур'ёзныя праблемы. Просто мне цікава, вот, в прынцыпе, ваш інстытут ці не мог бы выконваць гэтыя функцыі, якія зараз ускладуцца на дзяржаўны інстытут стратэгічных даследаванняў, так, па замове дзяржаве рабіць пэўныя даследаванні? Мог бы, прынамсі, частку функцыяў прыняць на сябе, так, бо тут, канешне, заўсёды упіраецца ў пытанне даверу, гэта, наколькі беларускія чыноўнікі гатовы давяраць незалежнаму інстытуту, бо існуе як бы такі міф не толькі сярод чыноўнікаў, але шырока ў грамадстве, што незалежнасць гэта фікцыя і так далей. Вось, тым не менш, нават калі б усталяваўся такі давер і калі б удалося б наладзіць такое супрацоўніцтва, ўсё ж такі добра, калі дзяржава мае таксама свой інстытут, свой think-tank, который складаецца з экспертаў, которые так маюць такую акадэмічную экспертскую аўтаномію, але таксама добра разумеюць інтэнцыі, матывы дзяржавы і так далей, бо мы, знаходзячыся трошки так з боку, не ўнутры дзяржаўных структур, можам усяго гэтага там не адчуваць. Поэтому тут была б добрая такая комплементарность, взаимодополнение. Мы перервемся на невеличкую паузу. Короткий выпуск новинаў на Еврорадио. В студии працуе Зміцер Лукашук и мои гости сегодня. Кіраўнік Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў, незалежнага інстытута Пётр Рудкоўскі и медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. Працягнем праз хвіліну. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Час.
Вітаю ў студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Сёння ў Столбцах развіталіся з ахвярамі нападу ў школе 50-гадовай настаўніцай Марынай Пархімовіч і 17-гадовым Аляксандрам Раманавым, якія загінулі 11 лютага ад рук 10-класніка Вадзіма. Маці падлетка Вадзіма Аксана папрасіла прабачэння ва ўсіх сваякоў і загінулых і распавяла, што цяпер не можа глядзець людзям у вочы. Яна не разумее, што адбылося з яе сынам дамаседам. Ён нікуды ніколі не хадзіў. Рыхтаваўся стаць адвакатам па крымінальных справах, заўсёды сядзеў дома, распавяла маці падлетка. У Віцебску з наркотыкам Альфа-ПВП затрымалі афіцэра міліцыі. Інфармацыя пра гэта з'явілася ў тэлеграм-канале «Нехта». 10 лютага супрацоўнікі Віцебскай і Магілёўскай міліцыі затрымалі аператыўнага ўпаўнаважанага Шклоўскага РАУ, старэйшага лейтэнанта міліцыі 94-го года нараджэння з 30 грамамі псіхатропнага рэчыва Альфа-ПВП. Распачатая крымінальная справа, міліцыянт у момант затрымання быў не на службе, у цывільнай вопратцы. Александр Лукашенко, прыехаўшы на сустрэчу з Пуцінам у Краснай Паляне пад Сочы, паабяцаў накарміць Расію і напаіць. Беларусь Расію ніколі не будзе пастаўляць ані дрэннай гарэлкі, ані дрэннай закусі, заявіў у прыватнасці Лукашенко. Заўтра, у дзень Святога Валянціна, 14 лютага, ў нашай краіне чакаецца ваганне тэмператураў ад -7 ўначы да +3 у дзень. Вецер паўночна-заходні, месцамі парывісты, галалёд, галалёдзіца, лёгкі туман, ападкі ў выглядзе мокрага снега ды дажджу, паведамляе Белгідраметэацэнтр. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук і разам з маімі гасцямі, кіраўніком незалежнага Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў Пятром Рудкоўскім і медыаэкспертам Паўлюком Быкоўскім мы абмяркоўваем навіну пра стварэнне дзяржаўнага Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў. Пётр, мы любім казаць пра тое, што у нас у Беларусі часам робяць, паўтараюць тое, што ўжо зроблена ў Расіі, там ці нават бывае, што ў Расіі паўтараюць тое, што зроблена ў Беларусі. Даўно ўжо ў Расіі існуе такі расійскі інстытут стратэгічных даследаванняў. Там, памятаю, нават такія пэўныя скандалы з ім былі звязаныя. Тым не менш, наколькі, на вашу думку, беларускія улады ідуць у русле гэтага, то есть паўтараюць тое, што створана ў Расіі, вось гэты расійскі інстытут стратэгічных даследаванняў? Гэта ад нас версія, чаму такая назва. Цалкам магчыма, што проста перакапіравана назва расійскага. Назва назвай, а калі браць тое, чым займаецца расійскі інстытут, і ці не будзе наш той же самым за тым жа? Беручы пад увагу, што спадар Олег Макараў мае бэкграунд там працы ці навучання ў Расіі, цалкам магчыма, што натхненне і інспірацыя будзе таксама з практыкі расійскай. Тое, што гэта будзе ў расійскіх інтарэсах, я перакананы, што не. Хутчэй за ўсё інтэнцыя такая, калі гэтая версія ўвогуле тут рэлевантна, то хутчэй за ўсё проста, каб выкарыстаць досвед расійскі для таго, каб узмацняць інфармацыйную бяспеку Беларусі, магчыма выпрацоўваць сапраўды стратэгію для Беларусі, для беларускага ўрада, у доўгатэрміновай перспектыве ацэньваць сітуацыю. Цалкам магчыма, што тут нейкая інспірацыя ёсць. Наколькі я ведаю, там той же самы расійскі інстытут, ён там рабіў даследаванне і па той же самай Беларусі ацэньваў тут у нас сітуацыю палітычную, эканамічную і гэтак далей. Не ведаю ўжо з якімі мэтамі. Канспіралогіяй можна займацца, а наш інстытут мусіць быць скіраваны выключна на нашы ўнутраныя патрэбы, ці таксама будзем там аналізаваць, што ж там у Расіі адбываецца, да прыкладу, там ці ў Польшчы. Тут бачыце, чым будзе займацца гэты інстытут, сапраўды тут можна пакуль што толькі здагадкі рабіць. Тое, наконт чаго я так збольшага цяпер перакананы, што так, расійская інспірацыя хутчэй за ўсё будзе ў сэнсе практыкі, як гэта
гэта рабіць. Падчас як той расійскі інстытут стратэгічных даследаванняў моцна працуе на тое, каб у рэчышчы будавання там расійскай ідэнтычнасці, наверное, больш такім імперскім накірунку ідуць. Магчыма, клон, калі сапраўды гэта клон беларускі, будзе займацца ў тым, каб беларускую ідэнтычнасць умацоўваць. Можа быць, гэта не нейкі такі будзе выпраўленая версія беларускай дзяржаўнай ідэалогіі, бо гэта таксама быў адзін з такіх праектаў, скіраваны на тое, каб так беларускую ідэнтычнасць умацоўваць, але альтэрнатыўную стасунку да адраджэнскай. Можа, у гэтым накірунку, бачыце, тут толькі пакуль што гіпотэзы. Дарэчы, Паўлюхусь, я чытаў развагі розныя там і спрэчкі ў Фейсбуку з нагоды таго, чым можа займацца там, ці толькі гэта будуць нейкія аналітычныя там і стратэгічныя там і якія заўгодна даследаванні, ці ўсё ж такі там будзе нейкая там, я не знаю, займацца і абмежаваннямі, там нейкімі там рэпрэсіўнымі дзеяннямі, ці будуць яны мець такое на такое, нейкую там, я не ведаю, што там магчымасці і дазволы і функцыі. Тут відавочна, што гэта будзе аналітычная структура, яна не будзе займацца аператыўна-вышуковай дзейнасцю. Калі б гэта было так, то у паведамленнях пра стварэнне інстытута так бы і сказалі, бо тады трэба ўносіць змены ў закон аб аператыўна-вышукной дзейнасці і гэтак далей. Это зусім іншае паўнамоцтва. Тое, што зараз напісана, практычна нічым не адрозніваецца ад таго, што ёсць у мэтах і задачах інфармацыйна-аналітычнага цэнтра. Больш за тое, калі ўжо узгадвалі расійскі інстытут стратэгічных даследаванняў, то ён таксама не займаецца вышуковай дзейнасцю, ён займаецца аналізам інфармацыі і распрацоўвае полісі-пейпы, з якімі выступае да уладаў. І вось перад, напрыклад, падзеямі в Украіне Ресій выступаў з тым, што трэба зачысціць расійскую інфармацыйную прастору, бо яны прааналізавалі, як асвятлялася вайна в Чечне і вайна з Грузіяй, і яны зрабілі выснову, што быццам бы расійскія ліберальныя журналісты стралялі ў спіны расійскім салдатам. І вось пасля гэтага адбыліся пэўныя змены інфармацыйнай прасторы Расіі, дзе выпадкова атрымлівалася, што патрыятычна настроеныя алігархі скупалі ліберальныя медыа і менялі рэдакцыйную палітыку. І менялася заканадаўства і памянялася, стала немагчымым прысутнасць замежнага інвестара ў тым аб'ёме, як это было раней, і памянялася ведамасці, камерсант, шмат якія выданні мусілі памяняцца. Калі казаць пра такую дзейнасць, то сапраўды інстытут, можа быць, не будзе займацца нейкай аператыўна-вышуковай дзейнасцю, але ён можа мець не меншае значэнне, калі ён будзе распрацоўваць падобную кшталту полісі-пейпа, бо гэта даволі важны накірунак працы, і калі да яго будуць прыслухоўвацца, то ён можа на нешта ўплываць. Бо сёння што мы бачым? Ёсць дзяржаўныя органы, і ў іх няма фактычна магчымасці, рэсурсаў для правядзення вялікай такой аналітычнай дзейнасці. З другого боку, яны не могуць часта нават адсочваць шмат якія дзеянні, якія робяць у незалежнай аналітычнай супольнасці. Яны проста прыходзяць на прэзентацыі, дзе сустракаюцца і бачаць тое, што прэзентуецца, але гэта не тое ж самае, што разам праводзяць. Вот для мяне было б даволі цікавым такім сюрпрызам, калі б дзяржаўны інстытут стратэгічных даследаванняў і зарэгістраваны ў Літве інстытут стратэгічных даследаванняў маглі бы разам пасупрацоўнічаць. Я не думаю, што гэта блізкая перспектыва і што нешта такое магчыма вот зараз, але ў прынцыпе чаму не, бо у прынцыпе тое, што зараз робяць некаторыя аналітычныя цэнтры ў Беларусі, для дзяржавы ёсць вельмі карысным. Я вот бачыў просто, калі спасылаюцца на такія даследаванні, это нормально. Дарэчы, вось з нагоды тваіх слоў пра тое, што па выніках даследавання праведзенага Ресій была такая зачыстка журналісцкага поля. Вот такое, ведаеш, супадзенне яшчэ адно адбылося да таго, як з'явілася інфармацыя пра прызначэнне дырэктара новага інстытута стратэгічных даследаванняў, з'явілася такая допіс на афіцыйным тэлеграм-канале амбасады Беларусі ў Расіі. Я цытую:
Інфармацыйная бяспека з'яўляецца адным з важнейшых аспектаў працы органаў дзяржаўнай улады Рэспублікі Беларусь. Сітуацыя такова, што частка медыйнай прасторы ў нашай краіне фармуецца структурамі, якія расположеныя за межамі краіны. І гэта не можа не вызываць насцярогу. Ужо зараз прымаюцца прэвентыўныя крокі, накіраваныя на барацьбу з фейк-ньюс і рознага роду правакацыямі, якія ідуць з-за мяжы. Супадзенне? Можа супадзенне, можа і не. Ва ўсякім разе бачна, што беларускія ўлады заклапочаныя інфармацыйнай бяспекай. Тут з гэтых слоў шмат што можна выцягнуць. Можна ўспрымаць гэта, што і незалежныя СМІ утвараюць надалей пэўную пагрозу, паколькі там нейкія сувязі з Захадам ці яшчэ з кімсьці. Можна гэта інтэрпрэтаваць, што ў першую чаргу ўплыў расійскі інфармацыйны ўплыў утварае пагрозу. Тут яно такім чынам прадстаўлена, што можна усялякім чынам інтэрпрэтаваць. Я прыгадваю, гэта хіба ўжо год таму, ці нават 1,5 года быў артыкул Александра Гуры, на той час, можа і цяпер ён асноўны, бадай, ідэолаг вайсковы. Ён у сваім артыкуле ў беларускай думцы вельмі так, значыць, лёгку скрытыкаваў інфармацыйны ўплыў Захада, а на ўплыў, негатыўны ўплыў расійскі, альбо, не, ён казаў пра ўсходні, ну, але вядома, пра што ішла гаворка, там прысвяціў нашмат болей месца. Можа быць, і ў такім самым ключы трэба і гэтую заяву разглядаць. Але ва ўсякім разе, нават калі гэта маецца на ўвазе, то беларускія ўлады будуць рабіць усё, каб гэта маскіраваць. Гэта значыць, каб наўпрост не правакаваць Крэмль. Ну, гэта таксама зразумела. А мяне больш непакоіць, ці не сігнал вось гэта да таго, каб потым на падставе нейкая там аналітычнага матэрыяла, распрацаванага нашым дзяржаўным інстытутам стратэгічных даследаванняў, правесці такую ж зачыстку ліберальнага медыйнага беларускага поля, вот пра які вы, Паўлюк, казалі, якая была праведзена ў Расіі. Ну, па-першае, пакуль што спадар Макараў не паспеў на новай пасадзе нічога такога стварыць. Хай будзе ўжо прэзумпцыя невінаватасці. На старых пасадах, я думаю, Савет бяспекі все ж таки над нечым падобным працаваў. І мы паглядзім, што ўвогуле будзе, бо анансаваны паседжанне Савета бяспекі все-таки будзе. А яшчэ я хочу звярнуць увагу на тое, што на постсавецкай прасторы услед за Расіяй і раней Савецкім Саюзам інфармацыйная бяспека разумеецца ў адным ключы, а на Захадзе зусім у іншым. І тут нават на сустрэчах па бяспецы, калі сустракаюцца беларускія і заходнія адмыслоўцы, то атрымліваецца, што яны часам гавораць пра вельмі розныя рэчы. На Захадзе гаворка ідзе пра абарону каналаў інфармацыі і пра нейтральнае напаўненне гэтых каналаў. То бок дзяржава беспакоіць, каб не было ўзломаў, каб не было парушана сама сістэма камунікацыі. Для Беларусі і Расіі і некаторых іншых вельмі цікава вектар, у якім скіравана гэта інфармацыя, і ідзе барацьба з уяўнымі ці сапраўднымі пагрозамі кіроўнаму рэжыму. І тут ёсць вельмі розныя падыходы. Бо на Захадзе гэта разглядаецца хутчэй у сістэмах там адносінаў з піарам, калі так разглядаць, або як вайсковая бяспека, але это зусім іншы накірунак, не тое, што мы зараз на пабытовым узроўні шмат што называем інфармацыйнай вайной. Для вайскоўцаў тое, што ў нас адбываецца з Расіяй, і нават тое, што адбываецца з Украінай, не заўсёды то, што робіць Расія, успрымаецца як з пункту гледжання адмыслоўцаў, вайскоўцаў, як менавіта інфармацыйная вайна. Там ёсць розная градацыя. Але з пункту гледжання прапаганды, так, сапраўды, а прапаганда і контрпрапаганда — это тое, што нашы чыноўнікі ведаюць яшчэ свайго партыйна-камсамольскага мінулага, і гэта все вельмі добра адраджалася і перадавалася ў беларускіх навучальных установах, таму гэта яны разумеюць. І вось у гэтым накірунку хутчэй за ўсё і будзе працаваць у тым ліку і Беларускі інстытут стратэгічных даследаванняў, які зараз утвораны, і інфармацыйна-аналітычны цэнтр, Міністэрства інфармацыі. У нас такіх структураў даволі шмат. Ну да, вось калі далей цытаваць гэтае паведамленне, то вот калі тут мы пра фейк-ньюсы, рознага рода правакацыі, тут далей пішуцца, што
зараз вядзецца праца по разаблачэнню правакатараў, якія хаваюцца за ананімнасцю у сетцы Telegram, и очищение национальной информационной просторы от смецця залог социально-политичной стабильности Республики Беларусь. Ну тут как бы пафос, але мне цікава крыху іншае, что вот гэтая тема, я маю на увазе фейк-ньюс и рознага рода правокации з-за мяжы, нібыта будзе узнімацца кіраўніцтвам Беларусі на сустрэчах з замежнымі лідарамі. Гэта ўсё было напісана напярэдадні, буквально раніцай напісана, вечарам кіраўнік Беларусі паляцеў на сустрэчу з кіраўніком Расіі. Але гэтыя тэмы інфармацыйныя не былі пазначаны в афіцыйным рэлізе, што там будзе адбывацца. Все ж таки, вот ваше меркаванне, чаго чакаць ад гэтай сустрэчы Лукашэнкі і Пуціна? Ці сапраўды вот інфармацыйная бяспека таксама будзе закранутая побач з рознымі там эканамічнымі і астатнімі культурнымі пытаннямі? Я тут не эксперт у дачыненнях там Лукашенко-Путін. Я трошки больш мог бы сказаць про Беларусь, Россию, а менавіта вось персанальныя дачыненні там Лукашенко і Путін. Гэта ну такая вось, ну гэта хутчэй для псіхолагаў. Але так, паводле маёй інтуіцыі, не думаю, што Лукашенко наўпрост будзе ўздымаць гэтае пытанне у размовах з Пуціним. Паўлюк, вот добра, я да вас шырэй, як да спецыяліста ва ўзаемаадносінах двух лідараў, двух, ну жартоўна, конечно, да, палітычных аглядальнікаў. Ўсё ж таки, чаго чакаць ад сустрэч у Сочы? Ну, па-першае, тое, што напісана ў рэлізах як кремлёўскім, так і перапісаным беларускімі медыямі поўнасцю даслоўна з кремлёўскіх прэс-рэлізаў, тэматыка сустрэч зусім не закранае злабадзённых пытанняў па тым же самым падаткавым манёры і так далей. Відавочна, што калі гэтае пытанне не абмяркоўваецца, то это вельмі дзіўна. Пры тым, што анансавалася раней, што будзе это абмеркаванне, будзе абмеркаванне, што напрацавала камісія двух дзяржаў па саюзнай дамове 99-го года і гэтак далей, што там можна інвентарызаваць і што з гэтым рабіць. Нічога зараз не анансуецца, зараз спорт, культура і што там яшчэ. Гэта відавочна, што не плануецца абвяшчаць загадзя. Калі раптам кіраўнікі дзяржаў здолеюць пра нешта дамовіцца, тады нам раскажуць гэта як сюрпрыз. Калі не здолеюць, то ў нас будзе спорт, культура і штосьці яшчэ. Вот вы не спец па ўзаемаадносінах двух лідараў, але па ўзаемаадносінах двух краін. Вот ці чакаеце вы па выніку гэтай сустрэчы ў Сочы паляпшэння адносінаў, вырашэння спрэчных пытанняў? Ну, значыць, пагаршэння хутчэй за ўсё не будзе, бо тут для Крамля не аплочваецца ісці на такі востры канфлікт з Лукашэнкам. Для Лукашэнкі, ну, тым больш, вось, у Лукашэнкі вельмі, ну, можа, там не вельмі, але даволі высокі рэйтынг сярод насельніцтва Расіі, наадварот, Пуціна ў Беларусі. Вось, паэтаму тут, ну, проблема такая, что вялікую ролю тут играют неформальные домовленности. Між іншым, поэтому вельмі такая скупая, амаль такая замаскированная повестка дня. Это значит, что будет бачно... Так, тут просто по ходу ситуации будут бачить, что презентовать публичности. Ну, тым не менш, все ж таки, і нават у Дзень закаханых 14-го будзе сустрэча Лукашэнкі і Пуціна. Хоть третья сустрэча? Да, то есть, хоть спачатку і казалі, што 13-го і 15-го, зараз Пескоў сказаў, што і 14-го таксама 3 дні Пуцін не адпусціць Лукашэнка. Вот, ну, вот такі Дзень закаханых. Ну, добра, пакуль будзем чакаць. На заканчэнне. Ці не чакаеце вы, што пасля стварэння дзяржаўнага інстытута стратэгічных даследаванняў, ваш недзяржаўны інстытут з такой жа самай назвай, ну вот што умовы існавання для яго пагоршацца? Пасля таго, што здарылася з НСПД Манаева, тое, што дзеецца з Тутбай, усяго можна спадзявацца. Вось. Но, з другого боку, таких перадпасылак для, скажем, аларму на дадзены момант няма. Значыць, тут перакананы, што ўсё ж такі тут, што гэта пэўнае такое супадзенне.
і калі можа атрымаецца, што гэты дзяржаўны эксперцкі цэнтр сапраўды стане эксперцкім цэнтрам, вось то гэта будзе на карысць дзяржаве. Магчыма, нават на карысць таксама і нашаму інстытуту, таму што добрая канкурэнцыя гэта заўсёды добры стымул. Паўлюк, а ваше меркаванне? От ці цяжэй стане працаваць незалежнаму інстытуту стратэгічных даследаванняў? Вы ўжо сказалі, што добра было б, канешне, каб вот была такая супраца дзяржаўнага і недзяржаўнага, два інстытута стратэгічных даследаванняў, штурм такі стратэгічных розных мощь, але гэта нереально. Але вот я не кажу, что это нереально, я думаю, что это просто не ў блізкай перспектыве, не абавязкова так хутка ўзнікне давер. Але калі казаць вось так, то ёсць адзін накірунак, які можа быць з пункту гледжання успрыняцця ворагаў і сяброў будзе рабіць беларуская дзяржава, а другі бок, бо аналітыкі насамрэч неважна, гэта палітолагі, сацыолагі ці хтосьці яшчэ, усё ж такі размаўляюць паміж сабой, чытаюць навуковыя працы адзін аднаго і нейкім чынам арыентуюцца ў працэсе. І гэта сапраўды, як казаў гаспадар Рудкоўскі, гэта дапаўняе і канкурэнцыя даволі карысная. Іншае пытанне, што калі раптам будзе пераследавацца дзейнасць аналітычнага цэнтра, то гэта выключаць таксама немагчыма. У нас мало інфармацыі, што адбываецца в Сочи з нашым прэзідэнтам. Мы кожны дзень па сталовай лыжцы, по чайной лыжцы атрымліваем інфармацыю і ўвогуле ведаем, што в городе Сочи цёмныя ночі. Не менш складаная сітуацыя з тым, што у нас можна прагназаваць з развіццём трэцяга сектара і сінктэнкаў у Беларусі. Тым не менш, Пётр, вы сказалі, што такіх падстаў канкрэтных нейкіх такіх прыкметаў, што трэба крычаць алярм, пакуль няма вам асабіста, вашаму інстытуту, але само стварэнне такой структуры, якая будзе займацца інфармацыйнай бяспекай, штосьці тут у гэтай сферы медыа, інфармацыі, гэтак далей тут аналізаваць і стратэгічна выпрацоўваць. От для нас, для незалежных журналістаў, нячэсных, тут наколькі бяспека, небяспека, і ўсё гэта адбываецца на фоне суда над галоўным рэдактарам Тутбай Золатавай, ці таксама алярм пакуль крычаць не варта? Што гэты інстытут будзе выкарыстаны для того, каб там цкаваць ці неяк дэмаскаваць, там весці прапаганду? Не думаю. Тут для прапаганды то больш аплочваецца ангажаваць такія больш звычаёвыя метады. Гэта вось тэлебачанне, там інтэрнэт, который падуладны, тая частка інтэрнэту, которая падуладная дзяржаве, гэта эфектыўней, чым з дапамогай нейкага сінктанку. Канешне, час ад часу пры магчымым цкаванні спаслацца на дадзенае ці даследаванні сінктанка, калі ён сапраўды здабудзе нейкую рэпутацыю, гэта можа быць такі дадатковы козыр. Але тут зноў жа, альбо ён пойдзе ў накірунку прафесіянальным, і тады будзе пэўны такі імунітэт перад магчымай прапагандай, альбо ён стане такім абслугоўваць прапагандысцкія матывы, і будзе без аўтарытэту. Тут трэцяе не дадзена ў гэтым выпадку. Я бы хацеў, каб гэты інстытут нарэшце паведаміў, які ў нас рэйтынг прэзідэнта, бо ўжо даўненька гэта не агучвалася з пункту гледжання дзяржавы, дзяржаўных інстытуцый, а незалежным зараз проста не атрымліваецца праводзіць такого кшталту пытання і публічна паведамляць гэтыя дадзеныя. Таму вось на той прэзентацыі, на якую я спасылаўся, было даследаванне, у якім агучваўся давер да розных інстытуцый усіх, акрамя прэзідэнта. Беларусь з моцнай прэзідэнцкай рэспублікі раптам зрабілася парламенцкай такой урадавай установай, у якой роля прэзідэнта нікога і не зацікавіла. Ёсць у мяне такое падазрэнне, што калі гэты інстытут правядзе даследаванне і агучыць рэальны рэйтынг кіраўніка краіны, што ў гэты ж дзень ён і будзе расфармаваны. Або рэйтынг будзе добры. Тады паглядзім. Пётр Рудкоўскі, кіраўнік незалежнага інстытута стратэгічных даследаванняў, і медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі былі ў мяне ў гасцях. Сёння ў студыі Зміцер Лукашук працаваў з вами. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. На сёння я развітваюся з вами, але заўтра у нас вельмі багата і вельмі цікавых эфіраў. У тым ліку «Ідэя X». Чарговы выпуск у нас у гасцях спадар Цэслер.